Я пакінуў сваё сэрца ў Парыжы. Кароль Рэчы Паспалітай Ян Казімір II зрабіў гэта літаральна. Яно і жыць. Вон там. Першы раз у Францыю Ян Казімір прыехаў у 1638 і адразу патрапіў у турму. Тады яшчэ каралевіч ён ехаў у Іспанію з дыпламатычным візітам. Ну як з дыпламатычным? Іспанцы прапанавалі яму працу. Адміралам флоту. Была толькі адна праблема. Кардынал Рышелье заподозрыў каралевіча ў шпіянажы на карысць Іспаніі і загадаў арыштаваць. Ян Казімір адматаў 2 гады, выйшаў, расчараваўшыся вайсковай дыпламатычнай кар'еры, і з'ехаў у Рым. Прыняў сан, далучыўся да езуітаў, стаў кардыналам. А потым яго старэйшы брат Уладзіслаў памёр, і учорашняга кардынала абралі каралём. У 1668 Ян Казімір адрокся ад прастолу і з'ехаў у Францыю. Там ён стаў абатам абацтва Сен-Жермен-де-Прэ у Парыжы. 16 снежня 1672 абат Ян Казімір прачытаў ліст з навіной, што туркі ўзялі Камянец-Падольскі і памёр ад інсульту. Яго цела пахавалі ў Кракаве, а вось сэрца засталося ў Парыжы.